Яшчэ адзін фарс з нерэальнымі выракамі. 20, 18, 19, 20 гадоў зняволення. Атрымалі сёння анархапартызаны Ігор Аліневіч, Дмітрый Дубоўскі, Дмітрый Разанович і Сергей Романов. І сёння ж іх прызналі палітвязнямі. А Расія змяняе амбасадара ў Беларусі. У Менск прыляціць блізкі супрацоўнік Пуціна Барыс Грызлоў. Аліна Коўшык, добрый вечар. Гэта студыя Белсат, і мы разам з вами абмяркуем галоўныя тэмы серады. Далучайцеся да нашага чату, задавайце пытанні, ставце падабайкі. Так нас паглядзіць яшчэ больш людзей, якія хочуць ведаць праўду. А ў Менскім абласным судзе сёння быў агалошаны вырак паводле крымінальнай справы супраць анархістаў Дмітра Дубоўскага, Дмітра Разановича, Ігора Аліневіча, Сергея Романова. Яны прызнаныя вінаватымі ў тэрарызме і незаконных дзеяннях са зброяй. Прысуд ад 18 да 20 гадоў калоніі. І ўжо зараз з намі на сувязі мама Ігора Аліневіча. Спадарыня Валентина, вітаю вас. Добрый день, добрый вечер, Валентина. Спадарыня Валентина, гэта вельмі цяжкі вечар, асабліва для вас, але, думаю, для нас усіх, потому что мы таксама перажываем тое, што адбылося сёння на гэтым так званым судзе. На жаль, нас не было. Распавядзіце, калі ласка, нам і нашым гледачам, што адбывалася сёння, які настрой у хлопцаў, вось што вы пабачылі. Падзяліцеся, калі ласка, з намі ўражаннямі. Ну, суды у нас такие закрытые в последнее время, когда не хотят показать стойкость людей, то обычно закрывают эти суды, и у нас было то же самое. Поэтому оглашение приговора было всего лишь 15-20 минут. Нам не разрешили даже жесты какие-то помахать в знак приветствия. Хлопцы наши были все в наручниках на этот раз, за спиной. Ну, провластные средства массовой информации, как всегда, снимали, им разрешили это, но нам сказали, что мы не имеем права снимать. Около Минского областного суда стоял микроавтобус с тонированными стеклами. Ну, все как обычно. Ну, на этот раз нас 2 раза проверяли, а не 1 раз, как обычно. И ну, было охраны гораздо больше. И очень много было таких в гражданской форме. Спадарыня Валентина, а які настрой, калі можна акрэсліць, вось бо у хлопцаў, ці атрымалася ім падаць нейкія знакі, ці штосьці вам сказаць, ці перадаць, быць можа? Ну, вы знаете, пустили в основном родственников и очень близких друзей, очень маленький зал был, и ничего сказать им не дали. Но мы по выражению их лица, по их поведению, по улыбкам видели, что они не сломленные. Даже, вот видите, не дали возможности им сказать последнее слово. Ну, я настолько уверена в своем сыне, что я вижу, что они не сломленные. Они остались такими же, как и были. Борцами и людьми, способными к сопротивлению. Мы бачым, што ўлады хіба што вельмі баяцца такіх людзей, таму што вось менавіта гэтыя суды яны робяць зачыненымі. Я чую, што да вас нехта звоніць. Відаць, прыйшлі людзі вас падтрымаць, але яшчэ секундачку, калі ласка. Мы чыталі таксама тое, што кажуць сябры пра вашага сына, пра Ігора. Кажуць, што гэта сапраўды змагары, гэта людзі, якіх нельга зламаць, што гэта людзі са сталі, якія вось рэальна сапраўдныя беларускія волаты сённяшняга
сённяшняга дня. І дзякуй вам вялікі за тое, што вы выхавалі сына. Гэта не першы ягоны вырак, але чарговы палітычны. Вось што вы адчуваеце сёння як мама? Гэта хутчэй гонар. Канешне, я разумею, што гэта вялікі боль, і мы ўсе вельмі спадзяемся, што гэты вырак будзе нашмат карацейшым у рэальнасці. Конечно, я не хотела бы такой судьбы никому из наших золотых женщин Беларуси, ни их детям. Ну что делать? Они просто реализовывают право, которое является краеугольным камнем европейской цивилизации, как это право на сопротивление против диктатуры. И они это право реализовали. Поэтому, конечно, сердце болит, и душа болит. И сегодня мамы говорили, что остальных мальчиков, что мы боимся, что мы их не дождемся, потому что все с возрастом и прочее. Ну, пришлось их... Приходится из себя и их успокаивать тем, что ну, кому-то же надо. Поэтому, да, мы будем надеяться на то, что все изменится в будущем. Никто не знает, какое будет будущее, но наши надежды, наши устремления, наша воля в победе, вот каждый должен обрести в себе какой-то железный стержень для того, чтобы стучаться и вам отворят, ждать и дождаться. Спадарыня Верить и обязательно добьемся. Дзякуй вялікі вам за гэтыя словы, якія матывуюць усіх беларусаў на тое, каб не складаць рукі. Я разумею, што да вас таксама грукаюць, вам трэба адчыніць гэтыя дзверы акурат сёння. Дзякуй вялікі, што знайшлі ў гэты цяжкі дзень для вас час падзяліцца ўражаннямі з нашымі тэлегледачамі. Трымаем кулакі за хлопцаў, каб іх не зламілі, каб яны як найхутчэй вярнуліся дадому. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй вялікі. И, пользуясь случаем, я хочу поздравить с наступающими колядами всех наших политзаключенных, всех людей, которые пострадали за политические воззрения, и особенно их мам, их жен, их невест, девушек. То есть родственники, они сейчас несут тоже очень тяжелое бремя. И дякую вялікі всем, которые нас не бросают и поддерживают нас в эту трудную годину. Дзякуй вам вялікі. Спадарыня Валентина, дзякуй вам. Мы, канешне, разумеем, што палітзняволеныя не пачуюць гэтага віншавання спадарыні Валентина, але вы можете зрабіць так, каб яны пачулі вашы віншаванні, таму абавязкова напішыце лісты, падпішыце святочныя паштоўкі палітзняволеным. Тым часам сем'і асуджаных сёння анархістаў упэўненыя, што яны не будуць столькі сядзець. Сестра з Дмітрадубоўскага Юля кажа, зараз мэта дачакацца, наблізіць доўгачаканую перамогу. Яна пацвердзіла, што гэтае беззаконне не зломіць ні хлопцаў, ні іхных блізкіх. Адвокаты планируют подавать апелляцию. Конечно же, такие сроки неимоверные. Понятно, что, скорее всего, эта апелляция не особо-то и повлияет, но надо бороться за свои права, надо не соглашаться с таким приговором. Тем более, там действительно мы не знаем, что там происходило, о чем там говорилось. Это все-таки закрытый был процесс, и брат постоянно писал мне в письмах, что очень жаль, что вы многих моментов не видели. Там были интересные моменты, он всегда подчеркивал, которые желательно было бы увидеть в публике. Блогера і аўтара праграмы «Гэта ж вінаград» Паўла Вінаградова затрымалі. Пра гэта ў Фейсбуку паведаміла ягоная жонка Святлана. Паводле яе падчас затрымання сілавікі вынеслі замок у брамцы, а Паўла выводзілі з рукамі за спінаю. Як падае Святлана Вінаградова, ейнага мужа Паўла затрымалі ў якасці падазраванага паводле 2 крымінальных артыкулаў распальвання варожасці, абраза прэзідэнта. Сёлета сілавікі ўжо затрымлівалі Паўла за допіс у Фейсбуку, яго пратрымалі за кратамі 48 сотняў, але пасля адпусцілі. Тым часам следчы камітэт скончыў расследаванне справы супраць Александра Івуліна. Спартовага журналіста абвінавачваюць у арганізацыі паслявыбарчых пратэстаў. Паводле СК ролікі на YouTube-канале Івуліна сярод
сярод іншага, накіраваны на стварэнне негатыўнай ацэнкі ўлады ў дыскрэдытацыю Беларусі на міжнароднай арэне. Таксама закончылася расследаванне у дачыненнем мастака Алеся Пушкіна. Следчы камітэт абвінавачвае яго ў рэабілітацыі нацызму і здзеку з дзяржаўных сімвалаў. Сергей Коршун, назіральнік на прэзідэнцкіх выбараў, капітан міліцыі ў адстаўцы і блогер тэлеграм-канала «Армія з народам». Мужчына быў затрыманы яшчэ летась у ліпені пасля арганізаванай уладамі ў горадні травеньскай правакацыі. Сёлета так званы суддзя Сергей Епіхаў прысудзіў Сергею Коршуну 4 гады калонію ўзмоцненага рэжыму паводле артыкула аб масавых закалотах. Мы не забудзем ніводнага палітвязня. Сергей Коршун у нашай традыцыйнай рубрыцы «Жыве». Я заклікаю вас падтрымліваць кожнага палітвязня, пісаць ім лісты і падтрымліваць іхныя сем'і. Усім прыветик, родным і блізкім. Усё будзе добра. Галоўнае – верыць. Лукашенко пагражае перакрыццём транзіту з Літвы ва Ўкраіна. Гэта такі адказ на санкцыі, якія паводле рэжыму зусім не дзейнічаюць. Так званы прэм'ер-міністр Роман Галоўченко пайшоў услед за босам і паабяцаў спыніць пастаўкі беларускай сыравіны да нашых паўночных суседзяў. Агулам апошнім часам адносіны афіцыйнага Менску і Вільні вельмі напружаныя, як іх бачаць беларусы, якія жывуць у Літве. Пра гэта запытаем нашага госця, які ўжо далучыўся да нас. Гэта Александр Адамкович з таварыства беларускай культуры ў Літве. Вітаю вас, Петр Александр. Добрый вечер. Ну, зараз вельмі, скажем, бурлівыя адносіны паміж Менскам і Вільняю. Вот увесь час мы пра гэта распавядаем у нашых праграмах, але вось, дарэчы, мы ніколі не пыталіся, што думаюць на гэты конт беларусы, якія жывуць у Літве, і вось не ты, якія толькі прыехалі ўцекачы, а вось менавіта беларусы, якія жывуць на стала, як рэагуюць на гэта літоўцы. Вось літаральна на мінулым тыдні быў скандал вакол Беларускалію, так, ледзь увесь урад не пайшоў у адстаўку, удалося яго захаваць, тым не менш, ну, вось нейкія страты былі такія, як сказаў мне Габрыэль Ландсбергес, для яго ягоная пасада менш важная, чым імідж краіны. Ну, вось імідж краіны крыху папсаваўся, Ландсбергес застаўся, тым не менш, вось гэтыя напружанні, гэтыя падводныя камені, яны ўвесь час всплываюць. І такім чынам, Петр Александр, вось як літоўскае грамадства ўспрыняло вось гэты скандал вакол Беларускалію, ці сапраўды падтрымліваюць вось тое, што Літва мусіць так моцна рэагаваць на санкцыі і іх выконваць? Ну, заўжды трэба адзначыць, што паміж бізнесам, грамадствам ёсць моцны выбар маралі, выбар коштаў, выбар бытавога жыцця і гэтак далей. І таму для звычайных літоўцаў гэта таксама адаб'ецца вельмі балюча. Многія проста праз санкцыі, праз блакіроўку пастаўкі беларускіх угнаенняў у партыі Клайпеды страцяць як працу, так і заробкі. Таму асабліва тыя, хто звязаны з літоўскай чыгункай і клайпедскімі партамі, зразумела, што на ўсё гэта глядзяць негатыўна. Калі казаць пра саміх беларусаў Літвы, тут таксама думка падзяляецца. На жаль, мы і пабачылі, напрыклад, так, 16 снежня ў беларускай амбасадзе быў прыём, прыйшло шмат мясцовых беларусаў, якія задаволеныя рэжымам, і адпаведна яны вельмі негатыўна глядзяць на гэтыя санкцыі. Ну і лічаць, што вось гэта выдумка кансерватараў, ландсбергістаў,
з тым, што каб адмыслова папсаваць адносіны паміж нашымі краінамі. Спадару Александр, а вось хто гэтыя людзі, якія задаволеныя рэжымам? Гэта тыя, якія нейкім чынам супрацоўнічаюць, вядуць бізнес ці працуюць вось у нейкіх урадавых структурах? Хто гэта, калі вы ведаеце? Я б сказаў бы, вельмі розны кантынгент, пачынаючы, як кажуць, там ззаду па ўзросце ад пенсіянераў, якія яшчэ былі выхаваны ў савецкі час у савецкіх традыцыях. Як правіла, гэта рускамоўныя беларусы, нават можна так іх акрэсліць, а таксама тыя, якія працавалі на ўсіх гэтых прадпрыемствах, заводах за савецкім часам. І, адпаведна, яны думаюць савецкімі катэгорыямі, падтрымліваюць Лукашэнку і ягоны рэжым і, зразумела, незадаволеныя. Ёсць частка беларусаў мясцовых, якія нават тут нарадзіліся, але цудоўна разумеюць, што адбываецца, якія негатыўныя працэсы і, зразумела, адпаведна падтрымліваюць гэтыя санкцыі. Спадару Александр, прапаную нам на хвіліначку перапыніцца, паслухаць выказванне Александра Лукашэнкі, які сёння ізноў пачаў пагражаць і гэтым разам абяцаў перакрыць шлях украіна-літоўскаму гандлю, які пралягае праз Беларусь. І гэта мае быць адказам рэжыма на выпадак, калі Літва перакрые Клайпецкі порт для беларускіх тавараў, у першую чаргу для прадукцыі беларускалію. Если тема транзита с Евросоюза уже совсем набила оскомину, то как-то совсем не вспоминают, что взаимный товарооборот Украины, к примеру, только с Литвой, Украина-Литва, через нашу страну в этом году составил около 3 миллионов тонн. В том числе через Гомельский участок государственной границы. Я не понимаю, чем литовцы думают, напирая на нас. Но мы закроем этот транзит. Пускай ездят там через Германию или попробуют через Польшу. 3 раза дороже будет. Мне кажется, здесь также имеется весьма солидный потенциал для ответа на всю эту литовскую чехарду по Клайпецкому порту. Вось такая літоўская чехарда паводле Александра Лукашэнкі, і ён задаецца рытарычным пытаннем, чым думаюць літоўцы, калі напіраюць на нас. Вось на вашу думку, чым думаюць літоўцы? Чаму літоўцы падтрымліваюць вось змаганне беларусаў за свабоду, за сваё права выбару? Літоўцы думаюць тымі самымі катэгорыямі, як і прагрэсіўнае беларускае грамадства, і тое, што месца Беларусі ў Еўропе і месца Літвы. І калі Літва прыйшла ў Еўропу, то яны мусяць дапамагчы гэта зрабіць і беларусам. Таму спрыяюць найперш дэмакратычным працэсам, які там адбываюцца. Ну, а рыторыка Лукашэнка там даволі смешна. Паглядзець, колькі беларускіх тавараў прадаецца нават у крамах Літвы, у Максімах і ў іншых. Там, пачынаючы ад гарэлкі, заканчваючы рознымі там кулінарнымі выбарамі. Ну, калі ласка, успынем вось пастаўку гэтых тавараў у Літву і хто пацерпіць. Пацерпіць якраз рэжым, таму гэта, я лічу, простая гульня слоў і нічога больш. Акрамя пастаўкі калійных угнаенняў праз клайпецкія порты, ёсць шмат іншых рэчаў, той жа самы гандаль, як я ўжо сказаў, паміж Літвой і Беларуссю. Напрыклад, тое ж самае набыццё электрычнасці. Ну, добра, Літва перастане набыць электрычнасць і гэтак далей. Таму, кажу, гэтыя пагрозы, як звычайна, пад сабой, я думаю, што не маюць нічога рэальнага. Спадар Александр, дзякуй вам вялікі за тое, што далучыліся да нашай праграмы. Ўсяго добрага. А мы яшчэ на хвіліначку застаемся ў Вільні, дзе працуе прыватная школа з беларускімі каранямі. Зараз яна перанесліся ў літоўскую сталіцу, і сёння тут прайшлі традыцыйныя беларускія калядкі для дзетак нашых суайчыннікаў, якія вымушаны былі з'ехаць за мяжу па палітычных матывах. Мэта арганізатараў падарыць дзецям атмасферу свята і дапамагчы ім не забывацца на свае карані. Давайце паглядзім, як гэта было.
дзеткам, які з'ехалі з Беларусі, вельмі важна таксама памятаць, ведаць, па-першае ведаць, а потым яшчэ і цаніць, самім здолець гэтыя ўсе звычкі, традыцыі, песні, перадаваць адно аднаму. Ну, вставай, будь живая! Ми так само хочемо, щоб сонце вернулося, і ми тому вирішили обов'язково у школі так само привітати Соніка. Здесь мы приходили, пели песни, делали сцены, и нам за это давали вон вкусняшки. А мы бачим, що я дома. Кожны дзіцёнак беларус павінен ведаць традыцыі, павінен ведаць, як гэта было. Таму гэта цудоўна, што ёсць такая магчымасць паспрабаваць даведацца, папець. За смерць амаль 300 асобаў у небе над Донбасам яны маюць сядзець за кратамі ўсё жыццё. Пракуратура Нідерландаў запатрабавала пажыццёвыя тэрміны для 3 грамадзянінаў Расіі, 1 грамадзяніна Украіны. Усіх іх абвінавачваюць у датычнасці да авіякатастрофы рэйсу МХ-17 у 2014 годзе над Донбасам. Пракурор зачытвала абвінавачванне ажно 3 дні. Словы пракурора пацвярджае экспертыза. У заключэнні абвінавачвання сказана, што самалёт збілі з зенітна-ракетнага комплексу БУК, які быў у падпарадкаванні менавіта 53-й брыгады супрацьпаветранай абароны расійскіх узброеных сілаў у Курску, які даставілі на тэрыторыю непрызнанай Данецкай Народнай Рэспублікі ў ноч на 17 ліпеня 2014 года. Мы патрабуем, каб Гіркін, Дубінскі, Пулатаў і Харченка былі асуджаныя кожны паасобку за супольнае збіццё самалёта, якое пацягнула за сабой смерць 298 чалавек на борце. Тэрмін зняволення мусіць быць пажыццёвым. Крэмль змяняе амбасадара ў Менску, свайго блізкага супрацоўніка, старшыню вышэйшай рады партыі «Адзіная Расія», да паўнамоцнага прадстаўніка Расіі ў кантактнай групе па урэгуляванні сітуацыі ва ўсходняй частцы ўкраіны Барыса Грызлова. Пуцін кідае на адказны ўчастак са шматлікімі праблемамі. Да нашага эфіру далучаецца палітолог Валер Карбалевіч. Вітаю, Валер. Добрый вечер. Вось як вы ацэньваеце, гэта яшчэ не да канца прызначэння, бо мы чакаем, пакуль Владзімір Пуцін падпіша гэтае прызначэнне, але ўсё кажа пра тое, што хутчэй за ўсё Барыс Грызлоў прыедзе ў Менск. Вось як такі святочны падарунак з Крэмля вам? Я хочу нагадаць, што літаральна за 3 гады гэта ўжо 4-й амбасадар России ў Беларусі з'явіўся. Яны так ліхаманкава мяняюцца, што таксама сведчыць пра тое, што беларуская тэма, беларускі кірунак даволі важны, і таму ідзе пошук некай фігуры, якая полностью задавальняла і Пуціна, і повністю задавальняла вырашэнне тых задач, якія ставіць Крэмль на, скажем так, беларускім кірунку. Так, сапраўды, такая фігура, як Барыс Грызлоў, гэта даволі такі цяжкавагавік. І гэта значыць, што Беларусь у замежнай палітыцы Расіі павялічвае сваю палітычную вагу. І таму дзеля таго, каб Беларусь выконвала тую ролю, якую ёй адводзіць Пуцін, патрэбен такі цяжкавагавік. Барыс Грызлоў найперш будзе мець магчымасць наўпрост камунікаваць з Владзімірам Пуцінам, што даволі важна. І я думаю, што Москва хацела б бачыць адносіны Беларусі з Расіяй прымерна такія ж, як адносіны, якія мелі з Савецкім Саюзам краіны былога сацыялістычнага блоку, сацыялістычнага лагеру. Калі, скажем, амбасадар Савецкага Саюза быў другім цэнтрам улады, цэнтрам уплыву ў сацыялістычных краінах.
Ось. І я думаю, што ідэальны варыянт быў бы менавіта такі. Расія паспрабавала менавіта такі ход зрабіць, калі прызначылі Михаіла Бабіча. Але ўзнік востры канфлікт паміж афіцыйным Менскам і Бабічам, і яго давялося адклікаць. Вось. Я асцерагаюся, каб не было паўтарэння той гісторыі з Бабічам. Я акурат пра гэта хацелася запытаць, бо вось мы бачым, што апошнім часам на вось гэта фатэлі амбасадары прызначаюць такіх досыць важных персонаў. Мы памятаем Бабіча, пра якога мы таксама шмат размаўлялі ў студыі Белсат, абмяркоўвалі, што гэта такі вось бультэр'ер Пуціна. І вось цяпер некаторыя прызначэння Грызлова спараўноўваюць з прызначэннем Чарнамырдзіна ва ўкраіну. Ці вы пагаджаецеся? Ну, можна, зразумела, і такія паралелі праводзіць. Сапраўды, Чарнамырдзін ва ўкраіне быў чалавекам, які меў даволі моцны уплыў на палітыку. Справа ў тым, што дасюль у беларуска-расійскіх адносінах роля амбасадара была невялікая. Вось калі быў амбасадар Александр Сурыкаў, ён быў 7-8 гадоў, і ён увогуле мала ўплываў на беларуска-расійскія адносіны, таму што беларуска-расійскія адносіны ішлі, скажем так, паміма Міністэрства замежных спраў. А амбасадар гэта з каманды МЗС. Вось. Ну, але потым сітуацыя памянялася, і цяпер мы бачым, што вось фігуры, якіх Кремль прысылае ў Беларусь, яны маюць значную палітычную вагу. І гэта азначае, што, яшчэ раз падкрэсліваю, роля Беларусі ў замежнай палітыцы Расіі ўзрастае. Асабліва сёння, калі Расія ўстала на шлях канфрантацыі з Захадам, і ў гэтым плане роля Беларусі вельмі вялікая, бо гэта практычна адзіны саюзнік Расіі, які гатовы падтрымаць Расію ў такой замежна-палітычнай лініі. Спадар Валер, скажыце, калі ласка, а вось як вы думаеце, якія заданні дасць Владзімір Пуцін Барысу Грызлову? Што ён змусіць рэалізаваць? Тут з'яўляюцца пэўныя думкі пра стварэнне парламенту супольнага. Вось на вашу думку, з якой місіяй яго выпраўляе Владзімір Пуцін у Менск? Ну, бачыце, парламент... Нормального парламента няма ні ў Беларусі, ні ў Расіі. Навошта патрэбен парламент, так сказаць, саюзнай дзяржавы, я не вельмі разумею. Я думаю, што задача Грызлова будзе павелічэнне ўплыву Расіі на Беларусь, павелічэнне залежнасці Беларусі ад Расіі. І гэты працэс павінен ладзіцца паступова, крок за крокам. Вось, і вось менавіта ачоліць гэтую тэндэнцыю і павінен будзе Барыс Грызлоў. А ці быць можа так, што акурат Барыс Грызлоў гэта добрая асоба, каб дапамагчы ў двукоссі вырашыць палітычны крызіс, які зараз ёсць у нашай краіне, на карысць Расіі, натуральна. Всё ж такі это вельмі ўплывовая фігура. Ну, бачыце, для вырашэння палітычнага крызісу патрэбна прыняць такія захады, як спыненне рэпрэсій, вызваленне палітвязняў, пачатак дыялогу з апанентамі. Дык калі сама Расія праводзіць такую ж палітыку, як Александр Лукашенко адносна сваіх апанентаў, то чаму Грызлоў павінен тут, у Беларусі, неяк падштурхоўваць Лукашэнку да такой лібералізацыі? Я з цяжкасцю гэта ўяўляю, гэты тренд, і вось тое, што Лукашенко заявіў, што не будзе праводзіць датэрміновых выбараў, мне падаецца, гэта азначае, што Расія перастала моцна ціснуць на яго ў гэтым кірунку.
Тому ось якраз рішення гэтых задачі навряд чи потрібно Грызлову. Я яшчэ хочу зачитаць тут одну цытату Барыса Грызлова. «Мы, рускія, жадаем жыць у сяброўстве з іншымі. І гэтая рыса не ўласцівая іншым нацыянальнасцям». Да рэчы, вось Барыс Грызлов вядомы такімі афарызмамі, можна сказаць, сваімі досыць цікавымі выказваннямі. Вось што азначае такое выказанне, што мы жадаем жыць у сяброўстве з іншымі, і гэтая рыса не ўласцівая іншым нацыянальнасцям. Гэта мае нейкі сэнс? Бачыце, гэта звычайны прапагандысцкі тэзіс, які мала мае агульнага з рэальнасцю, власна кажучы, як і любыя прапагандысцкія пастулаты. Дзякуй вам вялікі. Ну, будзем сачыць за тым, што прывязе Барыс Грызлоў у Менск. Палітолог Валер Карбалевіч быў з намі на сувязі. Дзякуй вам вялікі, спадар Валер. А мы тым часам пераносімся ў Лондон. Не консула, а іншага супрацоўніка амбасады і не ударыў, а даў поху па шчацэ за абразу бацькоў. Адзін з удзельнікаў канфлікту ля амбасады ў Лондане распавёў Белсату сваю версію падзею. Ён прызнаў, што трохі выпіў і падышоў да амбасады, каб спраўдзіць, ці знаходзіцца там пратэставая інсталяцыя. На месцы ж апынуліся супрацоўнікі. Это была моя личная инициатива. Я купил туалетный ёршик и купил бутылку Доместоса. В туалетном ёршике я написал по-английски «зубная щетка». На Доместосе я написал по-английски «зубная паста». И поставил их перед дверью посольства. После того, как процесс закончился, мы ушли от посольства. И примерно без 20, без 15-8 я никого не зазывал никуда, просто пару человек пошли со мной. Мы пошли, моя личная цель была пойти проверить, стоит ли там эта зубная паста и зубная щетка возле двери до сих пор. Ее там не оказалось, но в тот момент, когда мы подошли к посольству, там уже стояли 4 человека. Когда я увидел, что этого ничего возле двери нету, я их спросил, почистили ли они уже зубы. После чего в мою сторону началось агрессивное поведение со стороны работников посольства. Начали оскорблять моих родителей, мою семью в целом, меня нецензурной лексикой. Говорить, что наш протест это, я даже не буду слова повторять, но оскорблять протест, говорить, что мы хотим продать страну Западу. Потом все вернулось опять к моим родителям, ко мне лично, после чего я, честно признаться, не сдержался. Отвечал тоже нецензурной лексикой представителям посольства, если они такими являются, хотя бы с подозрением, что это были агенты КГБ. Не удержался и дал им нужную пощечину. После чего он развернулся, убежал назад внутрь посольства. И полиция приехала буквально через минуту-полторы. В моем понимании это была запланированная провокация со стороны представителей посольства. Человеку, которому я дал пощечину, он был в очках. Человек, который вышел из посольства, потом с кровью под носом, он был без очков. Мало того, эти два человека пересеклись. Человек, которому я дал пощечину, он подошел к полиции забрать свое дипломатическое ID, он возвращался назад в посольство, когда вышел второй человек из посольства с окровавленным носом. Я верю в то, что британская полиция разберется во всем правомерно, не так, как это было бы в Беларуси. У меня нет сомнений в том, что будет все по закону. Как мне объяснил адвокат до интервью, мне грозит от предупреждения до штрафа. То есть арестовали меня по местным законам, арестовали меня, так, как это называется, common assault. Как сказал адвокат, это самая низшая градация того, за что могут арестовать. Если бы все было так, как говорит посол прессы и другие люди из посольства, то меня бы арестовали совсем по другой причине, и я бы до сих пор находился под арестом. Як зовуть гостя?
У Кобрыне массово хварэюць школьники. Нам написала маці 4 детей, у 3 з которых высокая температура и кашель. Іншыя чытачы тэлеграм-каналу Белсат подзяліліся звесткамі аб тым, якая ситуация у школах и садках, куды ходзяць іх дети. Вось сведчанне, якое мы атрымалі. У Кобрыне у школах повально хварэюць дети, высокая температура от 39 до 40. Праз дзень-два пачынаецца кашель у школе. У класе хварэюць 20, з 23 хварэюць 20 детей. З 28 хварэюць 23 дзіцяці. На гэты момант адміністрацыя школы карантин уводзіць не збіраецца. У паліклініцы сцвярджаюць, што гэта грып. Мы папрасілі вас, шановныя гледачы, падзяліцца ў каментарах пад допісам інфармацыі, ці было нешта падобнае і ў вашых мясцовасцях. І вось, якія адказы мы атрымалі, давайте разам паглядзім. У Гомлі ў нашай школе такая сітуацыя была 2-3 тыдні таму. У класе з 23 чалавек было толькі 8. У Аршанском раёне палова дзяцей хварэе, пішаце вы. У Менску з 10 з 10 хварэюць. Напрыклад, таксама ў Менску у 8 класах па 10-15 чалавек адсутнічаюць. Класныя кіраўнікі раяць у санстанцыю званіць. Вось, хварэюць 23 чалавекі з 28. І так на ўсёй паралелі ў Жодзіна. Паводле адказу школу карантинам займаецца санстанцыя. Такая самая сітуацыя ў 2 школах гораду. Такая ж карціна, пішаце вы, але ўжо 3 тыдні таму пачалася ў Магілёве. У Бабруйску тая ж сітуацыя, калі адміністрацыя школы не ўводзіць карантин. Бацькі, для чаго? Мамы, дзе ваша пільнасць, пытаеце вы. Так што дзякуй вам вялікі, што дзеліцеся гэтай інфармацыяй. Давайте разам будзем прарываць інфармацыйную блакаду, якую спрабуе зладзіць рэжым. Тым часам у Беларусі не будзе масавай самаізаляцыі. Сённяшняга дня змянілі правілы. Цяпер дома застаюцца толькі рэальна хворыя. Усім астатнім кантактам першага і другога ўзроўню у школы, садкі і на працу. Амаль 2 гады эпідэміі, новыя мутацыі вірусу, а беларускай медыцыны блізкая к калапсу. З намі на сувязі лекар, заснавальнік платформы «Э-Здароўе» Владимир Сверков. Спадар Владимир, вітаю. Добрый вечер. Скажите, ці вы лічыце гэта слушным рашэннем, што не павінна быць самаізаляцыі кантакту другога і першага ўзроўню? Ну, конечно, нет. Мой ответ очевиден, и очевиден, я надеюсь, большинству граждан Беларуси. Конечно же, нет. Эпидемия продолжается, и те мероприятия, о которых все говорят, и в том числе и мы говорили, должны продолжаться. То есть это прививки, маски, самоизоляция. Дакладна так, сёння, дарэчы, Святлана Ціхановская апублікавала пост, у якім напісала, што статыстыка захварэння на COVID-19 у Беларусі рэальна ў 10 разоў вышэйшая за афіцыйную. Вось можаце гэта пацвердзіць вашымі дадзенымі, бо гэта паводле фонду медыцынскай салідарнасці? Да, так и есть. Вельмі ёміста, просто нават цяжка штосьці дадаць. Я, к сожалению, не могу добавить ничего большего, потому что действительно так и есть. Причем я подозреваю, что не исключено, что эти данные будут и еще страшнее. Это только фонд медицинской солидарности достаточно осторожно дает эти цифры. То есть это минимум во сколько раз больше, но не исключено, что гораздо хуже ситуация. Но тым часам медыцынскія установы Беларусі яны ўжо досыць моцна загружаныя на 85-100%. Лекараў звальняюць. Вось па вашых дадзеных, як зараз реально выглядае ситуация в наших больницах? Абсолютно точно так же, как вы сказали. Увольнения продолжаются. Как они начались в 2020 году, так они продолжаются и сейчас. Причем в последнее время, несмотря на эпидемиологическую ситуацию, такое чувство, что абсолютно две какие-то параллельные вселенные существуют. Существуют вселенные эпидемии и недостатка медицинской помощи, и вселенная, в которой обязательно нужно увольнять тех врачей, которые врачей и медсестер, которые по своим взглядам не совпадают с идеологической позицией существующей власти.
Тым не менш мы бачым, што вось гэтая медыцынская сістэма, якая зараз існуе ў Беларусі, яна абсалютна не вытрымлівае вось такіх экстрэмальных нагрузак, скажем так. І фонд спартовай медыцынскай салідарнасці правялі адмысловую канферэнцыю. Вы запрапанавалі іншы від і агулам іншую пабудову вось медыцынскай сістэмы ў Беларусі. Гэта так званая страхавая медыцына. Што гэта такое, ці рэальна яна бы магла дапамагчы нам вырашыць вось гэтыя праблемы, якія зараз ёсць? Ну, на самом деле мы обсуждали страховую медицину не с точки зрения, что это какая-то панацея, с помощью которой можно решить все проблемы в здравоохранении. Цель конференции была в том, чтобы, в принципе, рассказать людям, что такое страховая медицина, стоит ее бояться, не стоит, какие у нее плюсы, какие минусы. И, если кратко, основной вывод конференции был тот, что идеальной системы здравоохранения или финансирования здравоохранения не существует, что Беларуси придется искать свой вариант и свой выход, в котором страховая медицина может и должна занять свое место. Вот как это будет организовано, будет зависеть от ситуации. Чтобы было немножко понятно, что такое в принципе страховая медицина, что в принципе такое страховка и для чего она делается, представьте себе, что один человек вряд ли может оплатить самостоятельно свою медицинскую помощь или какие-то достаточно сложные вмешательства. Именно поэтому люди, проще говоря, сбрасываются деньгами в общий фонд, в общий котел, в надежде на то, что потом из него они смогут взять деньги на свое лечение. Вот это вот в общих чертах и есть страховая медицина. Количество здоровых людей больше, чем количество больных людей, а сбрасываются все. Вот Ну, так это это и прикладна работает. як пенсійная система, так? Ну, умовно кажучи. Скидываются все, ну, і кому в общем, треба да. платиться. Угу. Ну, гэта Конечно, распаўсюджаная да. сістэма, гэта распаўсюджаная сістэма ў розных заходніх краінах, ну, але дзеля таго, каб плаціць за гэтую сістэму аховы здароўя, гэта трэба, мне здаецца, такая змена ментальная, бо ўвесь час вось улады кажуць, ну, але у нас в Беларусі бясплатная медыцына, але хаця рэальна мы разумеем, што бясплатная медыцына ў Беларусі это міф. Конечно. Любая система здравоохранения финансируется деньгами граждан. В страховой медицине люди платят свою страховку из своей зарплаты и видят, сколько они платят, и имеют право знать, на что эти деньги потом пошли. И они знают, на что эти деньги пошли. В Беларуси финансирование системы здравоохранения тоже идет из зарплат людей, тоже идет из налогов этих людей. Просто система распределения в дальнейшем этих денег не настолько очевидна и не настолько прозрачна, как она должна и могла бы быть. В этом вся разница. Поэтому люди в Беларуси тоже платят за свое здравоохранение. Из каждой зарплаты каждый работодатель каждый месяц вычитывает какую-то сумму, которая идет в бюджет, из которого потом формируется бюджет на здравоохранение. Не существует бесплатного здравоохранения нигде. Але акрамя гэтага трэба заплаціць яшчэ за платныя паслугі, бо в прынцыпе бясплатная медыцына яна такая, ну, вельмі сціплая, умоўна скажучы, так, калі патрэбны нейкія дадатковыя аналізы ці нейкія спецыяльныя абследаванні, за гэта все трэба заплаціць. Конечно. И в этом проблема в том, что система в принципе платная, то есть вы все равно уже заплатили за ваши медицинские услуги, несмотря на то, что государство утверждает, что это все бесплатно, и вы должны еще что-то до этого платить. Вот чтобы навести в этом порядок, центральная система страхования или система обязательного страхования могла бы быть хорошим подспорьем со всеми ее возможными недостатками, о которых можно посмотреть либо в нашем стриме, который мы вчера делали, либо сделать отдельную какую-то передачу на эту тему, потому что тема очень большая и сложная. Я еще раз скажу. Система финансирования здравоохранения состоит из двух частей. Как мы деньги собираем в здравоохранении и потом, как мы эти деньги распределяем. И важнейшая часть является то, как мы распределяем. И вот здесь государства отличаются очень сильно друг от друга. Система распределения средств в учреждения здравоохранения или врачам должна быть основана на том, какие услуги в течение прошлых лет и прогнозные услуги на следующий год будут оказываться этим учреждением. То есть должно быть
Как я уже сказал, система должна быть прозрачной, должно быть понятно, за что мы платим эти деньги и куда идут наши деньги, которые мы выплачиваем из своих зарплат. Нам бы вельмі хацелася, каб сістэмы ўсе былі празрыстыя, не толькі медычная, але судовая і іншыя сістэмы. Спадзяемся, што так і адбудзецца, што удасца рэфармаваць беларускую медычную сістэму. А пакуль мы разам з вамі заклікаем усіх нашых гледачоў насіць маскі, рабіць прышчэпкі, дбаць пра сваіх блізкіх і ўсё ж такі па магчымасці самаізалявацца, бо вірус нікуды не дзеўся, ён з намі, ён развіваецца. І вось, як мы бачым, беларуская медычная сістэма не вытрымлівае. Тым часам мы пераносімся ў іншую тэму. Другі энергаблок Беларуская АЭС увядуць у эксплуатацыю ў 2022 годзе. І тады станцыя выйдзе на намінальную магутнасць, пачне генераваць 40% электраэнергіі краіны. Пра гэта сёння паведаміў прэм'ер-міністр Роман Галоўченко. А раней Лукашенко казаў, што калі захоча, то Беларусь пабудуе сабе і другую такую станцыю. Нават калі зусім не дбаць пра экалагічную бяспеку, то ці патрэбна нам такое будаўніцтва з фінансавага пункту гледжання? На гэтае пытанне адказаў эканаміст Ярослав Романчук. Нам точно не нужно. А вот те люди, которые представляют собой атомное лобби России, которые участвуют в освоении ресурсов, в том числе банки, которые эти деньги обслуживают, это, конечно же, очень хороший способ получить, заработать на освоении такого рода кредитов. Всегда есть место 15-20% откатов, сомнительных платежей, может даже там по минимуму, да. Поэтому глобальные проекты – это очень хороший источник доходов для чиновников высокого уровня, коммерческих структур, которые они лоббируют. Ну и мы знаем, достаточно мощное лобби, атомное лобби России, которое продвигает свои продукты, в том числе в Беларусь. Вот. А с точки зрения, там, зачем нужно, ну это уже другой вопрос. Он, в общем-то, так не стоит. Есть кредит Российской Федерации, которая пробивает Росатом, есть компании, которые их обслуживают, в том числе бывшие высокие чиновники энергетического сектора Беларуси. Так что это борьба лоббистов, каждый лоббирует свое и получает свое, а смысл, если коммерческий, если безопасность этого объекта, это другие вопросы, которые, к сожалению, не рассматриваются. Ну так вось, мала праблема з першай, дык плануюць яшчэ адну. Лукашенко даручыў Роману Галоўченку прапрацаваць пытанне пабудовы яшчэ адной АЭС у цесным супрацоўніцтве з расійскімі спецыялістамі. Планы прапануюць агучыць праз год. У студыі эканамічны аглядальнік Белсату Станіслав Івашкевіч. Вітаю, Стась. Вось у вас літаральна днямі выйшла спецыяльнае расследаванне, прысвечанае першай адзінай пакуль астравецкай АЭС, у якой вельмі шмат праблемаў. Ну вот проста яны зашкальваюць. І вось калі казаць не толькі пра эканоміку, але і пра бяспеку перадусім. Што галоўнае? Ну, значыць, па-першае, трэба сказаць, што гэты зліў, ён тычыўся будаўнічай падряднай арганізацыі, якая займалася будаўніцтвам неядзерных установак, скажем так. Вось. І таму тыя праблемы, якія там бачна, якія там выявіліся, яны не тычацца рэактара, напрыклад. Вось. Але, напрыклад, там ёсць праблемы з сістэмай пажаратушэння. Як пажартавала наша расследавальніца Ксенія Везнікоўцева, што значит, там не загерметызаванае памяшканне, там дзіркі, і атрымліваецца, што такое магчыма спадзяцца на што натуральным чынам будзе пажаратушэнне, праз тое, што проста будынак будзе прапускаць дождж зверху. Ну, а насамрэч, на самай справе, то, што не герметычна, это азначае, што не будзе нармальна працаваць. Другое, напрыклад, гэта дызельная электрастанцыя, якая павінна сілкаваць усе тыя аварыйныя сістэмы, у выпадку аварыі, калі паступленне току з рэактара спыніцца. Гэтая дызельная электрастанцыя зробленая схібамі, якія ставяць пад пытанне яе здольнасць функцыянаваць. І прычым гэта яшчэ было расследаванне на Белсаце, это быў акурат першы выпуск перадачы «Давайце разбірацца», калі мы выявілі тое, што яны бралі туды некваліфікаваных падрадчыкаў. Падрадчыкі, якія не адпавядалі паводле сваёй катэгорыі. В Беларусі ёсць катэгорыі першая, другая, трэцяя, чацвёртая, паводле складанасці і патэнцыйнай рызыкоўнасці аб'екта, да якіх можна дапускаць наколькі кваліфікаваных падрадчыкаў. Так вось, тыя падрадчыкі, якія будавалі гэтыя пералічаныя аб'екты, яны не мелі першай катэгорыі, а былі абавязаныя яе мець. І ў 2018 годзе мы проста указалі на это, што ёсць такая
што ёсць такія хібы, а атрымаецца 21 бачым, што гэтыя хібы выраслі в канкрэтныя Ну, уражвае колькасць гэтых хібаў, гэта, здаецца, 18 тысяч было, іх потом засталося 5, потым але агулам, ну, 3000. просто тысячы нейкіх хібаў у атамнай электрастанцыі, гэта, ну, так, воласы просто так дыбам становяцца, і яшчэ ўразіла мяне адна лічба, гэта тое, што кожны дзень прастою каштуе больш за 2 мільёна. А простой 40% Прастою было часу. 40% часу. Ад моменту запуску, так. То бок, ну, просто нейкія касмічныя кошты вырастаюць. Да нашай размовы далучаецца эколог Ірына Сухі. Вітаю вас, спадарыня Ірына. Ці вы ўжо паглядзелі расследаванне нашых журналістаў? І вось якія вашы ўражанні пра тое, што цяпер адбываецца ў Астраўцы? Ну, даже несмотря это расследование, мы на протяжении всех этих лет строительства следили за застройкой и неоднократно отмечали, что она ведется непрозрачно, что информация недоступна, что нет независимого контроля, и что, к сожалению, белорусский Госатомнадзор невозможно считать независимой контролирующей структурой, которой она должна быть. Потому что когда мы, вот, если посмотрим, Госатомнадзор выдавал там разрешение на физический пуск, на лицензию на АЭС, и это было все время приурочено к каким-то, там, скорее, политическому календарю, там, перед выборами физический пуск, там, к 7 ноября там, на полную мощность выводили АЭС. И это показывает, что... Скорее всего, то есть Госатомнадзор, ну, как это, подвергается определенному давлению, чтобы эти все вещи можно было сделать именно в эти даты, а не то, что когда станция там готова или все ее агрегаты готовы к эксплуатации. Ну и, в общем, результат был виден, когда станция то включается, то выключается. Даже без вот этого слива и без вот там этих 18 тысяч недоделок было понятно, что что-то не так. И, к сожалению, ожидать, что как бы второй реактор строился лучше, ну, нет оснований. Я прапаную паслухаць выказванне літоўскага журналіста Рытаса Стасяліса, які ўпэўнены, што вось увод ва эксплуатацыю і гэтыя все тысячы недаробак і другі энергаблок, яны можа мець і палітычны кошт для Беларусі. Давайте послухаем выказванне і вернемся до нашей размовы. А когда решался вопрос по санкциям для Беларуси, вопрос стоял и о санкциях для белорусской атомной электростанции. Но он пока не прошел. Так что после разной информации, которая публикуется сейчас, конечно, есть такой шанс, что этот вопрос станет более актуальным и, возможно, будет решен. Ну, вось так паглядзім, ці адрэагуе на гэта еўразвяз належным чынам. Стась, скажы, вось, як ты думаеш, навошта, адкуль гэта ідэя? Навошта Беларусі яшчэ адна атамная электрастанцыя? Ідзе тэарэтычна яе маглі б пабудаваць. Вось тут у нас у каментарах гледачы пішуць, што калі адну пабудавалі каля Расіі, то другую хіба, мабыць, каля Польшчы. Каля Літвы, то другую... Каля Літвы, так, а другую каля Польшчы, вось, Украіна. Да, потому что сказали, что разместим российскую ядерную сброю. Вот это АЭС, может быть, это ядерная зброя есть, якой мається на увазі. Можно так здогадаться. Справа в тым, что у ходе расследования мы опытывали экспертов, зараз навскидку не памятаю, который з іх сказал, что ніводзін один вузел, які вырабляе электрычнасць, не павінен займаць больш за 10% ад всей электрычнасці. Значит, ну, для стабільнага функцыянавання энергасістэмы. Кожны з рэактараў, значит, ужо існай станцыі, это по 10%. Уже по 10%. То бок, по вялікім рахунку, калі не экспартаваць, то другі рэактар просто грае ролю рэзервовага для першага рэактара. Ну, а каб было зразумела, што рэзерв можна, што рэзервовыя могуць быць станцыі, которые б каштавалі в десяткі разоў менш, чым
чым каштуе гэтае. І, дарэчы, вось тое, што дапоўніць да таго, што казала Ірына пра залежнасць дзяржатамнагляду, пра гэта неаднаразова казалі і місіі МАГАТЭ, і была заява Еўрапарламенту, і это было відавочна у часе запуску станцыі дзяржатамнагляд забараніў яе запускаць без выпраўлення, значыць, парушэнняў, на что ему, значит, его не послухали и запустили, за что Дзяржатамнагляд выписал им штраф $200. Приблизно $200. Вот, они заплатили. Просто смешно. Так, атрымаецца, што это, ну, Дзяржатамнагляд, это павінна быць, атрымаецца кантралёр, які адказвае за ядзерную бяспеку. Это павінна быць кантралёр, который незалежны ад усіх. Там Лукашенко ему не павінен магчы нічого сказаць. Лукашенко ему павінен даць такія паўнамоцтвы в інтарэсах атрымаецца ядзернай бяспекі. Ну, бачна, што у яго ніякіх няма в незалежнасці не толькі ад Лукашэнкі, але і ад індустрыяльных лобі, але і падобна, што і ад бізнесу, які займаецца этим. Ну, і Хутчэй за ўсё, гэта вось ёсць той вузел, які вось усе гэтыя ручейкі акурат сюды сходзяцца, каб потым была магчымасць запусціць тое, што патрэбна. Спадарыня Ірына, хацела бы запытаць вас, наколькі небяспечнай для Беларусі можа быць пабудова гэтай другой станцыі? Мы памятаем, наколькі эколагі пратэставалі, беларусы пратэставалі супраць пабудовы першай электрастанцыі, цяпер атамнай электрастанцыі, цяпер нам хочуць зрабіць яшчэ адну. Што гэта такое? Мы все памятаем Чарнобыль, дарэчы, Лукашенко сёння зноў заяўляў пра тое, што трэба там у Гомельскую вобласць напоўніцу выкарыстоўваць. Что это? Шаленство? Что это? Не, мне кажется, что это какие-то неадекватные заявления, потому что белорусская энергосистема не выдержит еще одной станции, потому что как бы это первый Островец, если он будет работать, оба реактора, ну, в нормальном режиме, если они не будут все время выключаться, то они будут вырабатывать почти половину необходимой энергии Беларуси. Энергосистема не может состоять из двух атомных станций, потому что, то есть, нужны станции резерва и нужны станции, которые вот пиковые нагрузки балансируют. Атомная станция не может сама себя балансировать. То есть вот представить себе такую энергосистему, это бред. Я думаю, что это скорее может быть связано, что белорусы хотят получить еще один кредит, чтобы как-то там, я не знаю, поддержать экономику, как-то шахер-махер с этими кредитными деньгами поиметь, потому что все как бы сейчас с экономикой не очень хорошо. Но я уверена, что в Беларуси не построится вторая станция, потому что это просто как бы невозможно для нашей энергосистемы. Дякую вам вялікі за гэтую аптымістычную выснову, бо ўсё ж таки другая электрастанцыя гэта вялікая пагроза для ўсіх нас, якая не эканамічна, не патрэбная Беларусі, якая рэальна не можа быць экалагічна таксама матываванай. Так што, шаноўнае спадарства, дзякуй, спадарыня Ірына, за вось гэтае падсумаванне. Спадзяёмся, што так і будзе, што ўсё ж таки нам не дадуць яшчэ адзін такі падаруначак уже цяпер бліжэй Польшчы ці Украіна. Шаноўнае спадарства, Станіслав Івашкевіч, аглядальнік эканамічнай Белсату, быў з намі на сувязі, нават з намі ў студыі. Вось, тым часам хутка Новы год, гэта час веры ў лепшы, час новай надзеі для кожнага з нас, а так і для ўсёй Беларусі. Зараз мы перажываем вельмі няпростыя часы, менавіта таму прапануем сустрэць Новы год разам з блізкім, разам з Белсатам, разам з думкамі пра нашых герояў, пра несправядліва зняволеных. Сябры, загадаем жаданне адно для ўсіх беларусаў. Няхай яно абавязкова збудзецца. Я Аліна Кошык развітваюся да сустрэчы ў наступных эфірах. А ўжо зараз з вамі сустрэнецца Александр Пуціла і Аб'ектыў. Загадай свое самое великое желание.
Кремль узмацняе свою пазіцыю ў Беларусі. Новым амбасадарам Расіі ў нашай краіне рыхтуюць Барыса Грызлова. Кандыдатуру старшыні найвышэйшага савету партыі «Единая Россия» ухваліў Думскі камітэт у справах СНД. Канчатковае рашэнне неўзабаве прыме Путін. Пра гэта паведамілі адразу некалькі расійскіх выданняў са спасылкаю на свае крыніцы. Вітаю, з вами Александр Пуціла, і сёння ў аб'ектыве мы прапануем вам вось яшчэ што. Не далі рады з адной АЭС, хочуць будаваць другую. Не працуе першы энергаблок, запускаюць другі. Второй блок, вот вдвоем они в 2 раза больше радиоактивных отходов будут создавать в единицу времени. Новые рекорды ў тэрмінах зняволення. Анархістам до 20 год колонии. Я хотела только одного, чтобы он остался жив. Потому что шли разговоры о том, что их вообще расстреляли. Прокуратура ў Нідерландах патрабуе для адказных за збіты над Донбасом Боінг пажыццёвага зняволення. Мы патрабуем, каб Гіркін, Дубінскі, Пулатаў і Харченка былі асуджаныя кожны паасобку за супольнае збіццё самалёта, якое пацягнула за сабой смерць 298 чалавек на борце. Не разабраліся яшчэ з бяспекай першай беларускай АЭС, як абмяркоўваюць будаўніцтва другой. Паводле прэм'ера Галоўчынкі, пытанне яшчэ адной атамнай станцыі будзе, цытата, ацэненае з навуковага пункту гледжання. Аднак не згадаў чыноўнік пра шматлікія парушэнні пры будаўніцтве і працы ўжо дзейнай АЭС. А між тым яна можа трапіць пад санкцыі. Працягне Антон Каменскі. Ядровое паліва загружаецца ў другі энергаблок. Яго ўвядуць у эксплуатацыю ўжо ў наступным годзе. Чакаецца, што пасля падключэння абодвух энергаблокаў да энергасістэмы беларуская АЭС закрые до 40% патрэбы краіны ў электрычнасці. Я думаю, того же самого можно ожидать от второго блока, что и от первого, а именно нестабильность работы. И даже более важно, что второй блок, вот вдвоем они в 2 раза больше радиоактивных отходов будут создавать в единицу времени. Я напомню, что проблема с отработавшим ядерным топливом беларускай атомнай станцыі не решена. Беларусь працуе крыху больш за год. За гэты час першы энергаблок спыняўся 9 разоў. Ламаліся італьянскія вымяральныя трансфарматары, тройчы казалі, што спрацавала сістэма аўтаматычнай абароны генератара. 5 разоў спыненне АЭС называлі планавым. У выпадку ж Беларусі пытанне выклікала... Днямі беларускія кіберпартызаны супольна журналістамі Белсату з праграмы «Давайте разбирацца» апублікавалі дакументы, з якіх вынікае, што атамны аб'ект меў тысячы заўваг, неадпаведнасцяў і дэфектаў. Сярод іх адсутнасць важных сістэмаў, ад працы якіх залежыць бяспека працаўнікоў і агулам станцыі. Вопрос стоял и о санкциям для белорусской атомной электростанции. Но он пока не прошел. Так что после разной информации, которая публикуется сейчас, конечно, есть такой шанс, что этот вопрос станет более актуальным и, возможно, будет решен. Белорусская АЭС за безопасность. Нягледзячы на праблемы з першай АЭС, прэм'ер Роман Галоўчынка сёння заявіў, што прапрацоўваецца пытанне будаўніцтва другой атомной электростанции у іншым рэгіёне Беларусі. Построить вторую АЭС, это значит, первая АЭС будет закрывать половину необходимой электроэнергии для Беларуси, а вторая закроет вторую половину. Таких энергосистем не бывает, потому что нужно регулировать пиковые нагрузки, а атомные станции работают, как правило, в штатном режиме. На думку Ірыны Сухі, мэта будаўніцтва другой АЭС – атрыманне чарговага расійскага крэдыту. На АЭС у Астраўцы Беларусь узяла ў Расіі крэдыт 10 мільярдаў долараў. Выглядае, што пабудавалі з эканоміяй. Выніковы кошт станцыі можа скласці каля 6 мільярдаў. Меня, честно говоря, настораживает, когда при реализации такого важного объекта идет экономия 35% ресурсов. Это получается за счет чего такая экономия? Либо это небрежное составление бизнес-плана и расчетов, либо это просто какое-то сокращение издержек путем чего? Сокращить там, если система безопасности, либо это меньше работы. Першапачатковую электроэнергію БелАЭС планавалі прадаваць у суседнія краіны, але праз непразрыстасць і масу парушэнняў пры будаўніцтве Літва і Польшча адмовіліся ад імпарту беларускай энергіі. Цяпер яе набывае Украіна, а Менск плануе нарошчванне энергаспажывання ўнутры краіны. Антон Каменскі, Белсат.
Рэкордныя 18 гадоў калоніі, які вынес Сергею Ціхановскаму невядомы пакуль шырокай грамадскасці суддзя, схаваўшыся на тэрыторыі гомельскага СІЗА 14 снежня, здаваліся дахам крыважэрнасці ўладаў. Але ў перадсмяротнай агоніі рэжым не ведае межаў. Ад 18 і ўжо да 20 гадоў прысудзілі актывістам анархісцкага руху Ігору Аліневічу, Змітру Дубоўскаму, Змітру Разановічу і Сергею Раманаву. Іх прызналі вінаватымі паводле 3 артыкулаў крымінальнага кодексу. Гэты вырак вынес супрацоўнік Менскага областного суда Вячеслав Тулейка. Акт тэрарызму, незаконны абарот зброі ды яе перамяшчэнне праз мяжу. За гэта судзілі фігурантаў так званай справы анархістаў. Іх абвінавацілі ў падпале службовых аўтамабіляў, будынку ДАІ у Мазыры і Дзяржаўнага камітэту экспертызы ў Салігорску. Як вынік, 20 гадоў калоніі строгага рэжыму Сергею Раманаву, 20 гадоў калоніі узмоцненага рэжыму Ігору Аліневічу, 19 Змітру Разановічу, 18 Змітру Дубоўскаму. Они за решеткой, в наручниках, сидя в этой клетке, они сильнее нас, которые в относительной свободе. Я хотела только одного, чтобы он остался жив, потому что шли разговоры о том, что их вообще расстреляют. И я понимала, что в наше время, к сожалению, возможно и такое. З самага пачатку суд адбываўся ў закрытым рэжыме. Трое з абвінавачаных Сергей Раману, Ігор Аліневіч і Зміцер Разановіч не прысутнічалі на паседжаннях. Дзмітрый Дубоўскі на працягу ўсяго судовага працэсу дзяліўся сваімі ўражаннямі ў лістах, якія публікаваў тэлеграм-канал «Права на паўстанне». Таварышы, усе з нашай каманды ў добрым настроі. Вельмі хацелі выступіць з апошнім словам у прысутнасці вас, родных і блізкіх, таварышаў. Але, на жаль, судзілішча ёсць судзілішча. Сорамна ім выстаўляць усё гэта на паказ. Як адзначаў раней, там ёсць цікавыя моманты. І было б добра, калі б гэта бачылі і іншыя. Зрэшты, што тут ужо казаць? Маем тое, што маем. Следства ў справе анархістаў працягвалася больш за год. Увесь гэты час абвінавачаныя заставаліся ў СІЗА КДБ. У лістах адсуджаныя пісалі, што за гэты час яны зазналі катаванні ды ціск силовиков. В одном из первых писем Дима писал, что их, когда везли в СИЗО КГБ, они думали, что их утопят. То, что задержание было жестким, что их там избивали, пытали, это было еще, мы узнали со слов Сергея Романова. Затрымалі анархістаў летась у кастрычніку пры спробе мінуць беларуска-украінскую мяжу. Дзяржаўны памежны камітэт Беларусі заявіў, што ў затрыманых пры сабе былі боепрыпасы, агнястрэльная зброя, балончыкі з пярцовым газам і спецыяльнае экіпаванне. Вялізныя тэрміны, якімі апошнім часам караюць фігурантаў відавочна палітычных справаў, маюць на мэце запалохаць грамадства, кажуць нашы эксперты. Людзям, якія зараз знаходзяцца ва ўладзе, ім падаецца, што калі Ціхановскаму прысудзілі 18 год, альбо сёння Аліневічу прысудзілі 20 год, то гэта будзе людзей палохаць. Яны не разумеюць, што яны дагэтуль не разумеюць, што людзі не признали легитимной ту уладу, якая сегодня існуе у Беларуси. Власти таким образом запугивают и активную часть общества, и пассивную, предотвращая, как они думают, в будущем протесты, либо какие-то инциденты, выступления против них. Для властей, на мой взгляд, сейчас те же анархисты или блогеры гораздо опаснее убийц и насильников. То есть это покушение на власть, и власти таким образом показывают, что никому эту власть не отдадут. Правоабаронцы признали покараных анархистов политвязнями. Наста Печенькова, Белсад. Паўла Вінаградова, блогера і аўтара праграмы «Гэта ж Вінаград» зноўку затрымалі. Пра гэта паведаміла ягоная жонка Святлана. Паводле яе падчас набегу сілавікі выбілі замок у брамцы, а Паўла выводзілі з рукамі за спінаю. Як падае Святлана Вінаградова, ейнага мужа Паўла затрымалі ў якасці падазраванага паводле 2 крымінальных артыкулаў: распальвання варожасці і абраза прэзідэнта. Сёлета сілавікі ўжо затрымлівалі Паўла за допіс у Фейсбуку. Яго прытрымалі за кратамі 48 сотняў, але пасля адпусцілі.
Тым часам следчы камітэт скончыў расследаванне справы супраць Александра Івуліна. Спартовага журналіста абвінавачваюць у арганізацыі паслявыбарчых пратэстаў. Паводле СК, ролікі на YouTube-канале Івуліна, сярод іншага, накіраваныя на стварэнне негатыўнай ацэнкі ўладаў і дыскрэдытацыю Беларусі на міжнароднай арэне. Таксама закончылася расследаванне ў дачыненні мастака Алеся Пушкіна. Следчы камітэт абвінавачвае яго ў рэабілітацыі нацызму і ўздзеку з дзяржаўных сімвалаў. Калі Літва перакрые транзіт прадукцыі Беларусь-Калію праз сваю тэрыторыю, Беларусь прыме меры ў адказ. Свае пагрозы ў бок Літвы агучылі адразу Лукашенка і ягоны прэм'ер Галоўчынка. Паводле Лукашэнкі, у выпадку забароны паставак праз порт Клайпеды Беларусь перакрые транзіт паміж Украінаю і Літвой. Я не понимаю, чем литовцы думают, напирая на нас. Но мы закроем этот транзит. Пускай ездят там через Германию или попробуют через Польшу. 3 раза дороже будет. Мне кажется, здесь также имеется весьма солидный потенциал для ответа на всю эту литовскую чехарду. 8 снежня набылі моц амерыканскія санкцыі супраць Беларусь-Калію. Літва транзіту беларускіх калійных угнаенняў праз сваю тэрыторыю не спыніла. Гэта выклікала скандал у краіне. У выніку міністр транспарту Літвы Марус Скодзіс скіраваў ва ўрад праект забароны на транзіт з Беларусі. А што пра гэта думаюць жыхары Вільні? Санкции должны иметь конкретную цель, очень ясную. Если этой цели им можно достигнуть, вводим санкции. Если нет, не вводим. Если мы европейская страна, то мы должны эти санкции соблюдать. Напярэдадні ўрадавая камісія Літвы назвала дамову з Беларусь-Каліем пагрозаю для бяспекі краіны. Хранічныя ці недалечаныя хваробы, выбар таннейшага замест найлепшага лячэння. Гэта пабочныя эфекты дзейнай сістэмы аховы здароўя Беларусі, якую не будуць рэфармаваць і ў 2022 годзе. Паводле плану на медыцыну выдаткуюць суму роўную 4,5% валавога ўнутранага прадукту, менш, чым сёлета. Ці ёсць механізмы, якія б зрабілі медычнае абслугоўванне больш даступным і якасным? Пра гэта разважае Юлія Цельпук. У наступным годзе абяцаюць сродкі і на вакцынацыю, і ковідныя надбаўкі. Але для якасных пераменаў у медыцыне патрэбныя іншыя грошы. На ахову здароўя дзяржава выдаткоўвае сродкі з агульнага падатковага катла. Может выделить на здравоохранение энное количество миллионов, и на Министерство внутренних дел энное умножить на 400 количество денег. Ну, приблизительно так сейчас распределяется. И дальше уже эти деньги распределяются по клиникам, исходя из принципа: здесь у меня сидит лучший знакомый, здесь хуже знакомый, это для нас более имиджевая клиника, это менее имиджевая клиника. Такія правілы гульні не на карысць медработнікам і насельніцтву сышліся ў меркаванні адмыслоўцы з Беларускага фонду медычнай салідарнасці, платформы Е-здароўе, белыя халаты і даследнікі інстытуту БІС. Падчас стрым-канферэнцыі калегі параўналі слабейшую айчынную медыцыну з мацнейшым аўстрыйскім узорам. Грамадзяне там плоцяць абавязковыя страхавыя ўзносы. Клінікі паказваюць сваю нагрузку і самыя выстаўляюць рахунак страхавым кампаніям, а вапіраючыся на статыстыку, фармуюць спісы лекаў і абсталяванне, якое ім мусяць набыць. Рецепт такой. Первое. Сделать самоуправление на местах. Чем больше, тем лучше. Второе. Создать петлю обратной связи. Когда мы понимаем, что клиника потратила столько денег, значит, столько ей надо и вернуть. Для краінаў з неразвітым самакіраваннем і меншым доходам грамадзянаў гэта варыянт на будучыню, да якога трэба імкнуцца, заўважила урач-эндоскопист Лидия Тарасенко. Если мы говорим про ту систему, когда услуги страховой для себя берет государство, то тут, возможно, это наш вариант. З рэмаркаю, што падатак павінен аплочвацца з тых жа 36%, якія плоцім у фонд сацыяльнай абароны насельніцтва. Стаўленне да страхавання і рэфармавання медыцыны выказалі і нашыя гледачы. Агульны кацёл ніколі не быў выгадны большасці карыстальнікаў. Плацяць усе, а карыстаюцца тыя, хто бліжэй да карыта. Рэформа патрэбная абавязкова пасля змены ўлады. Страхавая медыцына мае быць, але людзі пенсійнага ўзросту і тыя, у каго нізкія даходы, маюць абслугоўвацца бясплатна. Але тады спіс платных паслуг павінен быць мінімальны. Пры цяперашняй уладзе павінна застацца так, як яны панарабілі. Яшчэ невядома, як яны скарыстаюцца, калі цяпер увесці страхавую медыцыну.
Колькі паводле старой схемы рэжым выдаткоўвае на нашае здароўе. Эканаміст Ярослаў Романчук падлічыў прыблізны памер сёлетняга ВУП. Гэта каля 169 мільярдаў рублёў. Сёлетнія выдаткі на медыцыну амаль 5% ВУП. Таму складуць блізка 8,3 мільярды рублёў. У наступным годзе ўрад чакае росту ВУП на 2%, а на медыцыну вылучыў на паўмільярды меншую суму. Замест падразання бюджэту існая сістэма аховы здароўя магла б ашчадзіць. Напрыклад, коштам арганізацыі медтэхніка, праз якую праходзяць тендеры закупак на ўсё ад пластыру да томографу. Процедура очень громоздкая, занимает годы, прежде чем ты получишь то, что ты заказывал. Ну и она совершенно бессмысленная и беспощадная. Вот эту организацию можно ликвидировать без каких-либо негативных последствий и высвободить деньги в бюджет. Але не з клопатам пра бюджэт. Стваралі медтэхніку, лагатып якой свеціцца ў незалежных даследаваннях карумпаванасці дзяржзакупак. Юлія Цельпук, Белсат. За смерць амаль 300 асобаў у небе над Донбасам. Вінаватыя маюць сядзець за кратамі ўсё жыццё. Пракуратура Нідерландаў запатрабавала пажыццёвыя менавіта тэрміны для 3 грамадзянаў Расіі ды 1 грамадзяніна Украіны. Усіх іх абвінавачваюць у датычнасці да авіякатастрофы Боінгу рэйсу MH17 у 2014 годзе над Донбасам. Падрабязней Михаил Пранович. Пракуратура Нідерландаў запатрабавала пажыццёвы тэрмін зняволення для 4 фігурантаў справы аб катастрофе самалёта малазійскіх авіяліній, збітага ў небе над Донбасам у 2014 годзе. Абвінавачыўчы акт пракурорка зачытвала 3 дні. Мы патрабуем, каб Гіркін, Дубінскі, Пулатаў і Харченка былі асуджаныя кожны паасобку за супольнае збіццё самалёта, якое пацягнула за сабой смерць 298 чалавек на борце. Тэрмін зняволення мусіць быць пажыццёвым. Абвінавачаны ў справе былы афіцэр ФСБ Ігор Гіркін, які на той час займаў пасаду міністра абароны самаабвешчанай ДНР, а таксама 3 яго падначаленых Сергей Дубінскі, Олег Пулатаў і Леонид Харченка. Але фізічна на лаве падсудных нікога з іх няма. Усіх судзяць завочна. Сваякоў ахвяраў авіякатастрофы рэпрэзентуюць 9 адвакатаў. Пракуратура прапанавала прызначыць кампенсацыі сем'ям загінулых ад 30 до 40 тысяч еўраў. Следства ў справе MH17 не знайшло ніякіх слядоў іншай зброі, якой мог быць збіты самалёт, акрамя зенітна-ракетнага комплексу «Бук». Словы прокурора пацвярджае экспертыза. У заключэнні абвінавачання таксама паведамляецца, што самалёт збілі з зенітна-ракетнага комплекса «Бук», які быў у падпарадкаванні менавіта 53-й брыгады супрацьпаветранай абароны расійскіх узброеных сілаў у Курску, і які даставілі на тэрыторыю непрызнанай Донецкай Народнай Рэспублікі ў ноч на 17 ліпеня 2014 года. Абвінавачанне прывяло паказанні сведкаў, адзін з якіх бачыў пуск ракеты, 12 сведкаў бачылі дымны след, 11 чулі выбух. Многие казали, что бачили бук у ваколицах меркаванага места пуску. Самолет обслуживал диспетчер международного аэропорта Украины, который утверждает, что сбил его Киев. У супрацьвагу версии прокуратуры Нидерландов российские медиа не раз заявляли, что самолет малазийских авиалиний могли сбить украинские войсковые самолеты, а таксама, что сапраўдную мэтою нібыта быў борт номер 1, на якім Путин вяртаўся з латиноамериканскага турне. Усе гэтыя версіі абверглі падчас следства. Россия свое дачыненне да авиакатастрофы адмаўляе. Мы бачым, вядома, спробы стварыць уражаннем, быццам гэта не крымінальная справа, а дзяржаўная праблема, паколькі нібыта Россия кіравала гэтымі людзьмі. Гэта абсалютна непрымальна. Самолет Boeing 777 малазійскіх авіяліняў быў збіты 17 ліпеня 2014 года. Ён выконваў рэйс з Амстэрдаму ў Куала-Лумпур. Усе 298 чалавек, якія былі на борце, загінулі. 2/3 пасажыраў былі падданымі Нідерландаў. У вёсцы Грабава Донецкай вобласці, недалёка ад якой і упаў самолет, ахвярам авиакатастрофы усталявалі мемарыял. Нам с друзьями было по 15-16 лет. Как бы малые еще сами дети. Ну, тут насмотрелись это. Ну, это все из-за войны. Вот если бы не война, это что началась у нас здесь, то не было бы ни жертв, ни таких, ни... Ну, было б все по-другому. Асобаў, якія аддавалі загад і непасрэдна збілі Боінг, следства яшчэ высвятляе, а прысуд Гіркіну і 3 ягоным падначаленым маюць абвесіць у наступным годзе. Михаил Пранович, Белсат. І напрыканцы пра больш прыемнае. Гандаль ад сённяшняга і да апошняга дня года. У Менску пачалі працаваць ялінкавыя кірмашы. Агулам у беларускай сталіцы будуць адкрытыя 79 пунктаў продажу калядных дрэўцаў. Кошты вагаюцца ад 20 до 60 рублёў у залежнасці ад памеру і якасці дрэваў.
Ці стаўся польскі жаўнер, які збег у Беларусь рэальным падарункам для беларускай дзяржаўнай прапаганды, альбо нешта пайшло не так? Што хоча даказаць беларуская нелегітымная ўлада, адчыняючы краму адзення з выказваннямі Лукашэнкі? Гэта і іншыя тэмы Віталь Цыганкоў абмяркуе неўзабаве у размове з медыа-аналітыкам Паўлюком Быкоўскім. Глядзіце адразу пасля аб'ектыву, а я развітваюся. Всего вам добрага.